20:57, усяго 9 вечера. 9 вечера. И мне есть что вам показать, сябры. Ну что, все здорово. Сегодня у нас... Меня попросили говорить и показывать какое число, а то люди губляются, не разумеют, в яким свете они живут, в яким свете живу я. Сегодня 15 число, 15 мая, середа. Я только что отдал. Короче, сегодня раніця поехала Катя в Минск, она поехала майже на 2 тижні, я буду не один, мы будем все разом. Я, вы и собаки. До речі, Аля там лежит, сховалася. Что хотел сказать? Ось, заехали у пральню, сдал 2 пакеты особистых речей за 7 килограмм, отдал 9,70. Все, я надо все постирать, поправить, все правильно, все зробить чудовно. Ми вже користалися 2 дні. У п'ятницю треба вже забирати. Так, по справах. Зараз поехали у город. Ну, да коли вже у город приехали, так тоді, я не ведаю, може зараз заеду, заберу те саме, заберу шкло у окно. І заїхати треба у краму, набити, ну такого, що там, типу, хліба якого, батона, води якої мінеральної пити, гарбати чорний треба набити, ніж то скончується. Я ніж апошнім часом, ось чорна, ось класична чорна, можна навіть саме просто танная, типу, як ці крані, гіти були, лісми, це все. Ну, мені нормально, я можу, як і листовые, буйно листовые пить нормально, заваривать, а могу и такі пить, і нічого страшного. Я з тих людей, які нормально ставилися до гарбати у школі, пам'ятаєте, ту виворку варили з цукром. Ось я так само, інший раз хочеться навіть чогось такого. Ладно, добре, зараз поїдемо у краму. Тихо. Ой, с собаками беда. Просто беда. Ну, еще ніяк не можуть пособрувати. Тільки подається, що вони ніяк себе добре починають повозити один за одним. Один там. Вчора знов полаялися, в ніяким коридорчики стикнулися і давай один за одним кусатися. Ну, Аркадій хоче за все, Філіп. І він тут все розпочинає. Навіть мені прилетіло. Я їх рознімав. Зараз все, бачите. Учапила. І покинула зуб на їм. Ось покажу. Ого, прямо повсті покинула. Щільно займатися буду этой самой вихованням. Так, короче, что заробил? Тут у нас некая свалка. У нас, в принципе, завсюди за печкой была свалка. Отсюль я только что прибрал перестаю. Короче, я перестаю там гардероб. Зараз тут трохи приберусь. Ви там все назбиралося. Як свині нікі. Что я хочу сегодня заробить? Мне ж треба починать тут укладать. Тут же у нас туалет, это биотуалет был. Плитку. Так. Тут ж подлога кривая просто жудость. Я не буду тут супер-пупер некие узровни выкладывать, нечто тут ладить, там заливать стяжки. Это не мой подход. Я зараз поставлю узровень, возьму, пройдусь по всей подлозе, погляджу, где самый великий ухил, где самое великое это самое такое поглубление, углубление. И туды залью этот самый самонивелир, как крыху выровнять. И он такой, типа, растекается по мою логике, растекается крыху и выравнивая. Дам этому просохнуть такие сутки, и потом уже будем с вами накладать клей и плитку. Все, конечно же, вам покажу. Сегодня, до речі, ми ж просили весь час позначати. Сегодня 17 число. Пройшло 2 дні з апошнього запису про пральню. Пральня, сьогодні ж забрати речі треба. Все добре, що почав записувати, вспомнив, що пральня, що треба забрати речі. Так що, 2 дні був зайнятий тим, що робив велике відео на, в смысле, огляд гульнявий на канал Основної Руді. Ось, так що був зайнятий, ніяких
справ не рабіў. Ну, ось сёння уже пятница, раніца, і ось зараз пойду пагляджу, что это за самый нивелир. Не дам я так сказать, что так працуе. Я у вочы такого ніколі не бачыў. І, дарэчы, у мяне зноў зламаўся багажнік. То, што я рамантаваў, ён меня зноў заклініла, і он уже цяпер зусім ніяк уже не адчыняецца. Ладно, пачнем працаваць. Выхаванне адбываецца моцнае. Так, з'ездзіў у краму, што набыў? Ездзіў, слухайце, ну ўжо які дзень не магу забраць шкло, яны ўсё яго не даробяць. Я ўжо да гэтай дзеўчыны заязджаю ў краму, там у іх, тыпу, ну, вялікая будаўнічая крама, і там у іх, тыпу, я прыязджаю ў будаўнічую краму, тут вялікая ёсць новагрудка, і там ёсць вось гэты іх невялічкі, як-то шоурум называецца, дзе мы вокны-то і заказывалі. Окно, не вокны. Слухайте, я да іх уже як на працу езжу, яны ўсё які дзень не могуць мне зрабіць. Распакоўка, што набыў? Міксер. Гэта тыпу міксер для фарбы, але я думаю, што я знаю, што я шукаў самы маленечкі, які можна. У мяне няма перфоратора, таму у мяне ж толькі шрубавёрт ёсць, таму вось я набыў такі для фарбы, але хачу паспрабаваць замяшаць з дапамогай яго міксера гэта самае сцяжку. У мяне ёсць, я ж як казаў, у мяне ёсць адзін мех сцяжкі, я хачу яго зрабіць. І набыў для гэтага ж трэба было даўно вось такую ёмістасць на 45 літраў. Я думаў меней браць, тыпу, што звычайна ўсе гэтыя мяхі з рознымі растворамі, яны там па колькі 25 кілаграм. Ну, лічуць, што вады яшчэ трэба дадаць. Ну, напрыклад, у сцяжку трэба 3 літры, каля 3 літраў на 25 килограмм. Ну, карацей, я думаў браць, можа, 35, можа, якіх літраў, але ўзяў, карацей, 45. Меней просто не было. Так што вось такое. Зараз пакажу, што яшчэ. Такая халасцяцкая кухня у мяне. Дарэчы, кухню ўжо пачалі замяраць. Ёсць у нас добрыя сябры, дай ім Бог усім здароўя, хто нам дапаможа крыху танней зрабіць кухню. Так, што? Распакоўка! Ездзіў. Глядзіце, набыў сабакам. Карацей, гэта дорага. Гэта філе. Філе ягняці я даў за 240 грам 17 рублёў. Ну, гэта як бы, я лічу, дарагавата, але тут вельмі шмат гэтых кавалкаў, я яшчэ парэжу іх дробна, і з дапамогай іх я буду займацца этим самым выхаваннем, таму што вось гэтыя пячэнькі яны добра, але іх любіць, яна іх кушае, а вось піліпку ўжо хрэнавата, ён на зуб іх не вельмі добра бярэ, і як бы важна ж матывацыя, правільна, для сабакі, таму павінна быць смачным. І яму таксама, таму я ўзяў гэта, каб ён быў больш зматываваны. Што яшчэ? Ну ўсё, ў прынцыпе, што тут з'ездзіў? Кавы набыў, папіць. Слухайте, я не ведаю. Я апошнім часам ось такую ваду набываю. Такая смачная, ось са шкла, што не гаварыць, са шкла ці з металічных, з бляшанак, яно неяк смачней, то самае. Што яшчэ? Мне падабаецца новагрудку гэтай крамы Поні, іх прадаюцца вось розная такая выпечка, па некалькі штук, яны вельмі танныя, тыпу там умоўна за 2 рублі ты атрымліваеш вось адразу 3 такіх смятанніка. Сыркі ўзяў на раніцу, колу, вадзічку і ўсё, ў прынцыпе, таму што ў мяне мяса ёсць, там пельмені ёсць, там курыца ёсць, так што нешта сабе зараблю, бекончык яшчэ ёсць з яйкамі. Так, а развал тут ніхто ў мяне не адрамантаваў. Ну, трэба, можа, прыбраць, але не. Я вызваліў проста сабе праход, каб тут адразу выходзіць на вуліцу і не трэба было агінаць вось так грубку і ісці ў той бок. Всё, зараз я тады тут усё пачышчу, павыбіраю, правяду, напэўна, трэба нейкае святло туды, можа, на столь прыкруціць, там лампа ёсць. І паспрабую вось гэту сцяжку заліць. Недзе знайсці самае нізкае месца, дзе яно там правал які, потому што вы, канешне, не ўбачыце, але, ну, подлога под ухілам. І наліць яе, гэту сцяжку, у самы нізкі, там, на самы нізкі ўзровень, каб троху хоць нешта выраўнялася, потым яно суткі будзе сохнуць, можа, нават болей, а потым зверху клей і буду класці плітку.
Не забывайте читать инструкции. Первый раз роблю раствор. Набив собі, бачили, міксер. Самый маленький, знайшов самый маленький, каб ён улез у шуруповерт. Ось, все, улез. Все остальные они под это идут, под перфоратор. Так, развесьте, коротей, это типу стяжка. У меня был один мех. Развесьте на 3 литры воды, все зробил, додавал по крысе. Добрая консистенция. Ола! Так, у меня тут без камера, без стабилизатора, тому даруйте за трасочку. Ось такая пригожость. Зараз будем заливать. Заливать мы будем. Короче, ось це у меня узровень, і бачно, що ось тут ён лежить на плитці, і тут лежить на плитці. А під їм ось тут іде такий желобок. Ось тут нібито некий желобок, крыху кривая подлога. Для плитки гэта будзе не вельмі добра. Я просто ось гэта зараз вылью, паспрабую ось так крыху разраўняць. Тое, что там подлога под ухілам, гэта не так страшно, як страшно тое, что яна може бути ось такими буграми. Так что зараз буду лить. Ну шо, залятай, короче, я ж наробил. Я думал, что оно, конечно, будет крыху пригожей, типа, оно будет больше жижное, типа такое больше. Ну, отрымался, конечно, як отрымался. Больше ваткое, конечно. Не, в принципе, не благо. Это зверху може виглядати просто як некое говно, але по факті я, типу, повикладував этим самым, крыху разровнял под узроўнем, все это протягнул. Недзе, конечно, там будут некие перападики, але ж я сюды яшчэ буду, так, поворачивайся, я ж буду яшчэ, гэта ж потым будзе яшчэ плиточный клей яшчэ. Гэта зроблена просто для того, каб там была такая упадзіна, каб яе выраўняць. Цяпер оно больш-менш будзе роўнае. Гэта высохне за суткі, потым будзе уже, як буду класці плитку, просто спачатку плиточный клей, он таксама это больш-менш там под узровень выраўняе. Ну і плитку саму, зразумела, под узровень там усё ставіць. Так што я думаю, ну тут трэба некую будзе вяровачку там нацягнуць, каб узровень трымаць. Ну, это уже в дробязі, ну як дробязі, я гэта ніколі не рабіў, але як бы будем разбирацца по ходе справы. Так што, ось, оно атрымліваецца неяк так. Слухайте, ну типу, дорого, да? 17 рублёў, але по факте поглядите, колькі іх гэтых полосочек. Я зараз парежу, покажу, что отрымаецца. Ну, о, глядите, а? Целая бочка. Можно теперь брать. Погнали. Так, стоит один, попрошайкин, ну-ка, иди. На. И тебе. На. Ой, бубочка. Вот, видите, бубочка. Так, сегодня будем робить... Ой, повернись, камера поворачивается, слизь. Так, что у нас сегодня за день? Сегодня у нас суббота, працоўная суббота, и у меня так само працоўная. Сегодня мы будем робить с Катей замеры, она у Минска она будет заказывать, там кухню. А я буду робить замеры, ось, пачаў, думаю, ну трэба ж робіць замеры, пачаў адбіваць гліну са сцяны, вось, бачыце, так, это самае бярвенне ўжо так падчысціў, прыгажэй выглядае. Гэту сцяну я збіраюсь увогуле з ёй нічого не рабіць, она такая страшная, тут печка была. Печка дакраналася, вось тут яна полностью, она дакраналася да сцяны, вы паглядзіце, у якім просто жудасным стане гэта сцяна. У чым нюанс? Нюанс у тым, что я, конечно, мы збираемся тут куплять такі цэлы ліст под кухню прыгожы, там, по нейкім колерам, просто накрыть эту сцяну, але
Мяне вось гэта сцяна мало того, што візуальна хрен з ёй бы, она пагрызана мышамі, пацукамі, там уся абсерана, абсікана, і таму тут ёсць пах. То бок, калі ёсць месцы, дзе вось асабліва вось гэта бервяно, яно вельмі, бачыце, тут дзірка, тут нешта яно зусім яму капздец, яго знутры, пэўна, ўсё там паелі, там жылі. Я думаю, что есть у меня идея, что мне треба просто вырезать кавалок. Потом я чем-нибудь закладу теми самыми бярвенними кавалками запеню, и все будет добро. Але мне падаецца, что тут трэба выразаць, бо гэты пах, баюся, каб ён не застаўся надолго. Так что... яшчэ пачаў аддзіраць плінтус, і агулам у нас же ідэя такая, што думаем вось гэтыя ўсе панелі зверху і зняць. Там павінны быць... таксама. Тут одно бервяно ідзе, нідзе яшчэ. Карацей, пакінуць такую драўляную столь і паглядзі, што з гэта выйдзе. Так што буду зараз вось гэта выпілоўваць, выпілю свой кавалачак, все будзе добра. О, шмэгі прачнуліся ўжо, кагосьці суседа пачулі. Шмэгі, выйшлі шмэгамі гуляць. Так, цішэй шмэгі. Прывальчик, хутор там недзе. Попили водички, амаль дайшлі до дороги. Зараз пойдем назад. Собрал кляшчоў, ты што яны собрали, поспели по дорозе. Даў подъесці. Гэтыя свои, что я показываю, филе ягняці, кавалочки. Попили водички, присели. Зараз пойдем назад. Так, по-перше, что у нас сегодня за день? Сегодня у нас неделя. День П, день плитки. У Алі адабраў яе грушу мех, потому что она ее раздирать пошла. Ну все, будешь спать на маленькой ковдрыце. Так, распаковка. Уже ведаеце колькі? У моих скураных показывае 11 гадзін. И что, 11 гадзін, а я яшчэ не пачаў нават плитку працаваць. Так, распаковка. З'ездзіў у краму. Что набыў? Вельмі люблю колу, вырашыў без цукру взять спокойно. Так, водичка, это все зразумело. Что поесці? Так, глядите, холостяцкий набор. Ось беру часто себе ось такие рэчы. Это типу, бачите, готовый обед. Все. Что у нас? Каратей, любая каши с яловичиной, каши с этой самой, со свининой. Приласка. Кидаешь на пательню, подогреваешь, и все смачно, калорыйно. Добра, гэта ўзяў Аркадію, таму што ён, видите, што нешта піліпка, ён гэты корм, так, не, без апетыту. Он яшчэ раз адмаўляецца, а калі дадаць крыху, зусім крышачку мяса зверху вот зелехацеру накідаць, дык ён есть за мілую душу. Чаго я, в прынцыпе, паехаў? Так, нож узяў, таму што ўжо даўным-даўно трэба ў мяне нейкі там агрызак, косткі маленькія для Алі, каб грызла, не дурыла мне галаву. Вось асноўнае, на што я ехаў. Гэта нейлоновая нітка, таму што трэба будзе ўзровень выстаўляць для пліткі. Я ўзяў, я падумаў, што трэба будзе неяк так нацягваць і по ўзроўню класці. І ўзяў сабе вось такую асадачку. Типу маркер, конечно, больше. Для того, таксама, каб быў нейкія метачкі ставіць. Апошнім часам я вам гаварыў, ваду пачаў браць у шкляных бутыльках, таму што, неяк смачней яна яе п'ецца. Так, пойдем поглядим, что оно. Оно сохло там 2 дни. Уже другий день сегодня. Ось, оно, в принципе, высохло. Так, это, я думаю, что можно... Типу, ось яно нек такое, типу, крыху выраўняў. Чым логика? Вот можно отсюда бать. Так, что тут со святлом? Алло. Нешта... Я крыху выраўняў, яно зараз больш-менш. Зразумела, там усё роўна яна ёсць, калі ўжо не такая вялікая. Я просто клеем буду плітачным. Туды просто больш клея плітачна, вось. Так у чым логіка? Чаго нітка трэба? Каб увесь час не прыкладваць узровень, там не выдумляць, вось адсюль, ад кута до кута нацягваецца па ўзроўню нітка. І ўжо па гэтай нітцы я буду выкладваць, ужо бачыць, як у мяне ідзе ўзровень, як трэба. Я думаю, што я не ведаю, як правільна, як робяць.
Типу, знаєш, треба, мені просто порадили як. Знаходиш вишейшую кропку на подлозі, де саме висока, і від яє починаєш відкладувати. Мені чомусь подається, що якраз таки ось лівий бок, він саме вишейший. Я не оттулі почну. То бок, там перша плітка, натягну нитку ось так, і натягну нитку ось так. І таким чином я якби створю плоскость, у якої буду викладувати далі усю плітку. Тобто спочатку я викладу ось сюди 3, а потім я викладу ось сюди. Там подається 5 їх у гетий ряд. Так, чи ні? Ось до сюди їх подається там 5 улазить. І все, і почну потім ось так викладувати ряди. Ну що, давайте будемо вже починати, вже довго, ніж я утулюся. Так, на моїх скураних уже 12. Я тільки почав. Товариш, мені один каже, а де ґрунтовка? А про ґрунтовку я забув. Не то, що супер про її відав. Я відав, прикладно розумів, що треба ґрунтовка до мучорна. Ну, треба ж ґрунтовка. Я поїхав у краму, а от не вспомнив про ґрунтовку. І добре, що оказалося, як знайшов. А я її знайшов вдома, ґрунтовку. Оказується, ми годи 2 тому набивали. Ну, типу, нельга її заховувати, звісно, при мінусових температурах у хаті, але я тут заховувався при мінусових температурах. Іншої в мене нема, їхати я набивати не хочу, це знову мінус година, тому я загрунтував. Як бачите, загрунтував тим, що є. Так що, перший крок при укладці плітки треба спочатку, звісно, підмісти. Підмісти, що дробі, все вимісти. Другий крок – це нанести ґрунтовку. Кажуть, що кілька годин треба чекати. Ну, у мене стільки часу нема, тому що вже і так уже 12. Так що годинку почекаємо, криху підсохне, поки можна пообідати, і буду починати. Значить так, це плітки поки просто я прикладываю. Каратей! Я думав, що у мене тут жолоб. Я почав витягувати нитку. І ось зараз яно якби, ось ви бачите цю нитку, ось вона йде. Зараз більш-менш повсюль, хоча б ось по центрі, хоча б з'явився сантиметр від цієї плитки. Тут сантиметр, там. Ну тут сантиметра 3,5, напевно. Короче, воно трималося, що йде ось так, підіймається тут і знову йде ніжей. І там так само бачно, що тут аж плитки вище, ну, добрих сантиметрів. Тут йде 2 сантиметри, потім йде сантиметр, потім знову тут уже амаль 3,5. І гэта я ось тут, то бок підлога буде хутчэй за ўсё кривовата. Ось гэта накрутив, і ось гэта як такі підтримлюючі. То бок плитка так само буде ісці криху бугриком, але, конечно, не так, як була. І гэта будзе, хутчэй за ўсё, я думаю, што гэта будзе незаўважна, калі яна выкладзецца. То бок гэтыя вось шрубікі, яны крыху гэту нітку падцягваюць і як бы робіцца больш-менш нейкі яшчэ ўзровень. А тут што я выкладваў, ну, больш-менш нармалёва. То бок адтуль ідзе сюды, і там, у прынцыпе, вось той самы бугарок, вось тут яго паглыбленне. Карацей, гэта ўсё будзе вельмі доўга. Я толькі вось гадзіны 2 займаўся вось гэтымі ніткамі. Праблема ж, разумееце, я-то думаў, што ніткі нацягнуў ўсё, яны ж рэгулююць толькі вось уверх-уніз. А яшчэ ж трэба рэгуляваць вось гэту плоскасць. Як яно вось сюды, каб не пайшло, сюды, каб не пайшло. Далей, каб яно вось гэта ўсё. Чаго ж так складана-то? Ну, добра, будем рабіць. Ну, нешта атрымаецца, а што сказаць. Галоўнае, мінімальна накалгасіць. Ось, это моя задача. Тое, што, каб было ідэальна, я нават і не мару. Карацей, народ, так весело, не могу. Я понятия не маю, ці правильно роблю. Карацей, глядите. Тесте сказал, роби по 2 штуки, типу. Саня говорю. Карацей, я просто спочатку шпатель, да, типу, накладываю этот клей. Консистенция подобна, что видим нормальовая. Далее. Я, типу, зараз накидаю. Ось бачите, тут я вже пройшовся этой гладилкой з зубами, і я, типу, я поняття не маю, правильно робити.
Ну, падаецца, што ў відэа вось гэтыя бороздачкі, бачыце, яны такое падобна выглядаюць. То бок спачатку трэба наляпіць. Зараз, спадзяюся, памеры хоць як это робіцца. Я на шпатлёўкі на сваё жыццё поклаў пару разоў. Вот што робіць уласная хата. Карацей, вот, для этого просто это расшпантюркиваешь. Вот им бярэш эту хренатыню. Так, типу, нешта такое. И он типа выравнивается, загоняя крыху левый клей. Я ж кажу, може ви зараз глядите, думаете, кричите у монітор: Женя, не роби так! Я не ведаю. Але подобно, що ну трымацца павінна. Так що буду ляпіць далей. Калі што, пишите в комментарии, наколькі я неправильно роблю. Усім здоров, не пройшло для вас і секунди з минулого нарезки, а для меня уже прошло некалькі, гадзіны две, я думаю, что уже прошло. Что мы уже наробили? Давайте поглядим разом. Вау, целый рад. Карацей, якія у мяне адчуванні? Я увесь у растворы это уклею, это нормально. Нічога супер складанага, але, конечно, калі подлога крывая, гэта праблема. З гэтай штуковіны дапамагаюць. Ну-ка, ёкарны бабай, камера, понабываешь гэтых, як іх, самых фотопавернуть немагчыма. Вот эта штуковина называется СВП, сродок выравнивания плитки. Ну, нечто так это называется. И система выравнивания плитки. Ты затискаешь, как плиточку можно было, когда, например, просто так стоите, затискаешь и как выровнять одну притиснуть до другой. Уже крыху лепш пошло, уже нават резал. Уже, кажется, уже нават один кавалок подразал. На болгарку купил никелмазный диск, мне сказали, что он будет коштовать как самолет, а я знаю, что не китаны за 10 рублей и может быть говно, але ну адрез уже не. Там скольчики есть, что бог не супер пригожий, але как раз таки с колом, яд до стены. Все, так что глядите, яким чином, что отбывается. Тут у меня, конечно, гомункулус, такие вот, бачите, тазики, херазики, розно валяется, все. Что робим? Значит, вот гэты рад я поклаў, это будет база, основа, грунт. И ад яго ўжо буду управа весці. Будзе крыху крывавата. Я уже заўважыў, подлога супер крывая, я супер крывы разом с подлогой. Тому, намагаўся вось гэты рад выкласці роўна, і ўжо ад яго калено там недзе будзе каля сцен, не супер прытык, там яшчэ крыху там недзе ў бок пойдзе. Гэта заўсёды можна схаваць под плінтусом. Ці там ванна, напрыклад, там ванна стаіць. Ды хто там будзе лазіць, глядзець, роўна там плітка ці не роўна, правильно? І все, зараз я пайду вось так, по 3 выкладваць, 4 колькі, половы 4. І вось пайду так раз, бля, вось так, раз, і все. І да дзвярэй. І калі вы бачыце гэта вядро і думаеце, што же гэта вядро тут робіць, я вам адкажу, што гэта вядро тут стаіць для таго, каб прыціскаць плітку. То нехто падумае, што для таго, каб мыць губкі, для таго, каб мыць губкі і мыць плітку ад раствору, у меня ёсць адмысловае вядро. Карацей, ужо каля 5 вечара. Не трэба гэта за сёння ўсё выкласць, таму што заўтра рабіць навіну, таму, пэўна, я сёння буду дапазна. Йоу, мэнс! Карацей! Так, Аркадь, не дури голову. Брахав, я его на улицу выгнал, каб он не брахал. Достал. Так, на моих скураных уже 18:00. Что у нас наступное? Я у YouTube скидывал, мне до этого писали, что Евген, купи себе окуляры, бо повыдираешь в уши. И что? Я, конечно же, набыл себе окуляры, и перед тем, як цішей там, і, короче, я їх знову недзе прабаёндаў. І на недзе ў хаце. Таму я, вось, бачыце, апранаю спачатку такія, потым такія, і ўсё добра. Гэта для чаго? Гэта для того, чтобы пілаваць. Так, ну-ка, попробуй разберыся, дзе он там здымаю. О! Это для того, как пиловать плитку. Я вам скажу, что... я же вам уже говорил, что про... Купил алмазные те самые диски на болгарку. Здорово, сябры, давно не бачилися. Для вас пройшла уся секунда, як завсёды, а для мяне на моих... колькі зараз часу? На моих скураных годинниках, я нават не ведаю, колькі зараз.
Uno momento, please. 20:57, усяго 9 вечера. 9 вечера. И мне есть что вам показать, сябры. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як бачите, по-перше, я ж голова, я ж розумний. Добре, що я почав з того боку, прийшов до дверей. Прийшов до дверей, видиш, ти все приколдесить, і починаються двері, а потім, ніде там у куту сидять і кутей не ведають, як вийти. Тому тут уже, коли доробляв, каб двері не перешкоджали, пішов за двері, так, один двері, покажу вам, ви їх не бачите. Короче, за двері ось туди, там викладав і вже потім сюди. Тут скончив, як бачите, гэтых пісюлек у мене зовсім не засталося. Ось, я вже тут кого? Апошня пісюлька була притиснута, а тут увогуле без пісюльки. Як бачите, просто я вже не держу. Ядро просто поставив, як просто ядром притиснути. Треба ніяк, може, то ядро сюди пересунути. Ось така шахматна дошка. Ох, ну що скажете. Шви не повсюль ровные, подлога люто кривая. Але, я бы все ж таки хотел бы сказать, что улічуючи мой не самый богатый досвід у викладці плитки, хотел сказать пиццы, бо есть хочется, зараз есть буду. Уже 9 вечера, еще малые нават не ели, и гулял сегодня. Ну, сподіваюся, я буду спать спокойно, хотя на целый день плитки лежали там и рыкали одно на одного. Так что пишите, скажите, ну, як виглядає. Гэты цупцки, это ж позбиваются, потім же шви ще треба за фугой зафуговать, щоб пригоже було. Да, ну я, конечно, у меня все стоит колом, спина стоит колом, але я задоволен. Все, дякую великі, що були со мною сьогодні цілий день. Для вас пройшло усього нічого, а для мене цілий боский день. Уже темніє, добре, що... Хоть в окно прикрыто ж комаров зараз столько, что могли бы меня отсюда взять, учапить и у окно это вынести. Все, я не ведаю, может быть, это будет и финал видео, может быть, я еще что наздымаю, сегодня уже неделя, вечер, завтра понедельник, так что буду робить, мне сегодня было обовязково, треба было поспеть доробить. Так, давайте уже отсюда выйду, что темно, аж камера уже не справляется. Я был повинен сегодня поспеть, тому я сегодня аж до посинения уже працевал. До речі, ще та саме навальниця була невелика, не ведаю, там, кажуть, Мінськ заливало. Ну, у нас так, погремело криху, але я нічого такого моцного, криху тільки що води там, криху палило і все. Завтра ж гульняві новини треба було робити, і мені було обов'язково сьогодні скончити аж до кінця, щоб на завтра ніякої праці не переходило. Все. Усіх обдимаю. Дякую велике, що глядите. Усіх обдимаю. Я, кажется, все ж ще не до конца я з вами розвітався. Сьогодні авторок. Думаю, сьогодні-завтра буду вже монтажити вам це відео. У день лег подрамать, тому що нечто, коротенько цілий тиждень. То рано вставав, що собаки нечто брехали, в город їздив, з справами займався. Прошлось от того, що навальниця. І саме ось таке цікаве, що ось я проснувся, може, хвилин 40-50 тому, увесь час гримить, увесь час ось навокол просто хутора темно. Ну, на відео не супер бачно, тому що на відео нібито все там біленькі обложки, а на самом деле это все такое ось навальничне, і воно увесь час вокол хутора ось ходить, гримить. І, розумієте, тільки, може, пару кропелек звалилося. Ну, конечно, я, може, зараз тільки скажу пару кропелек і през хвилину улепить так, що будь здоров, але ж... Так я що? Я таки вийшов, поставив собі те саме кресло, сів, малих вигнав на вулицю, сяджу, такі, ляпи. А дождь не иди. Не, я не потому, что я хотел сесть под дождем, я просто сел на двор, я все проснулся, не розуміючи, хто є, де я, які зараз год, і тут навальниця ніяка гримить. І я таки вирішив присісти, коротше, просто так, отчуть ситуацію, так виводить. І ось, поки я чекав, поспів перенести рештки дров, у мене ж ось тут дрова лежали, рештки, це летошні, які там кльони різали, криху побив. По сутності, майже цілу зиму я їм топився. Ну, як цілу зиму?
колькі прыязджалі і вясну мы тут тапіліся і дагэтуль я метаплюся, вось там рэшткі засталіся вот там каліва. Ну, конечно, ну, нормально. Я не хвалюсь, потому что у нас на дровы приласка. Ось. Я все ж таки притягнув кавшу і думаю, що треба заробити їй нормальне ТО, треба її цілком розкрутити. Мені не подобається, вона тут поскручувалася. Сама гэта редуктор, я думаю, там уже выкрутить, потому что я знаю, вот уже я не могу ровно собрать. То есть это голова и голова от этого самого, от косы, и вот это рухавик, они уже не могут стать у одну плоскость. Аляй. Копаю, дурня малая. Но иди, давай, иди. Так, все, иди. И Катина тут разные приблуды, тяпки некие лежать у траве. О, пожалуйста, тяпку зашел. О, чуете, гремите, гремите. А еще ничего не иди, не иди. Все, усім вялікі дякую за то, что доглядели до конца. Натискайте лайки, подобайки, можете дизлайки ставить. Что пождайте, але обовязково что-нибудь натисните, как подтримать відео. Все. Пах, пайшов. Ведаете, думаете, на больнице? Не. Пилипка покакал. Аж принесла пах свеженького. Пилипка это смешно. Каратей. Все, усіх вас обдимаю і чекаю у гості у наступне відео.